Вітаю, шановне спадарства. У эфіры кароткі выпуск навінаў. Анастасія Русецкая, запрашаю. Еўразвяз дадаў у санкцыйны спіс яшчэ 28 грамадзянаў Беларусі, датычных рэпрэсіяў супраць уласнага народу. Сярод іх пракуроры, суддзі, кіраўнікі турмаў і СІЗА, начальнік губазіку Андрэй Ананенка і два ягоныя намеснікі, а таксама кіраўніца Белта Ірына Акуловіч і кіраўнік выдавецкага дому «Беларусь сегодня» Дмітрый Жук. У адпаведнай заяве Еўразвязу адзначаецца, што прапагандысты свядома распаўсюджваюць дэзінфармацыю ад уладаў Беларусі і Расіі, гавораць беларускаму грамадству няпраўду пра рэпрэсіі і распальваюць варожасць у дачыненні грамадзянскай супольнасці. Асобы з санкцыйнага спісу трапляюць пад замарожванне актываў, а грамадзянам і кампаніям Еўразвязу забаронена даваць ім доступ да сродкаў. Фізічным асобам забароненыя паездкі ў Еўразвяз. Агулам еўрапейскія абмежавальныя меры ў дачыненні Беларусі распаўсюджваюцца на 261 фізічную і 37 юрыдычных асобаў. У акруговы суд Варшавы перадалі справу беларускі Дар'і Астапенкі. Дзяўчыне інкрымінуюць удзел у дзейнасці замежнай выведкі. Паводле польскай пракуратуры Астапенка збірала інфармацыю пра беларускія арганізацыі і дэмакратычныя сілы ў Польшчы ды перадавала яе КДБ. Здабытыя Астапенкай звесткі пазней выкарыстоўваліся прапагандаю рэжыму. У тым ліку для абвінавачання беларускай апазіцыі ў экстрэмізме, а польскіх спецслужбаў у замове дыверсіяў на аб'ектах крытычнай інфраструктуры Беларусі. Дар'я Астапенка прыехала ў Польшчу з Баранавічаў летась, неўзабаве была арыштаваная ў Лодзі. Паводле польскага заканадаўства ёй пагражае сама меней 5 гадоў зняволення. Перамовы наконт вызвалення палітзняволенага журналіста Анджэя Пачобута Польшча вядзе наўпрост з Беларусю. Пра гэта заявіў намеснік кіраўніка МЗС Польшчы Анджэй Шэйна ў эфіры Polsat News. Ён запэўніў, што пытанне палітвязняў міністр замежных справаў Радослаў Сікорскі ўздымае на кожным паседжанні кіраўніцтва МЗС. Што ж да нядаўняга абмену зняволенымі паміж Расіяй і Захадам, у гэтай справе Польшча дзейнічала згодна з просьбаю адміністрацыі прэзідэнта ЗША Джо Байдена. Нагадаю, падчас абмену Польшча выдала агента ГРУ Паўла Рубцова. Напярэдадні былы міністр унутраных справаў і адміністравання Польшчы Марыюш Камінскі заявіў, што Менск прапаноўваў вызваліць Анджэя Пачобута ў абмен на выдачу кіраўніка НАУ Паўла Латушкі. Транспартны калапс на межах Беларусі з Польшчаю і Літвою. Сёння раніцай выезду ў Польшчу чакалі 70 аўтобусаў і 480 легкавікоў. У Літву ў пункце Каменны Лог 16 аўтобусаў і 200 легкавікоў. У Беняконях больш за 100 легкавікоў. Паводле інфармацыі з памежных чатаў, сярэдні час чакання заезду ў Польшчу аўтобусам складае крыху больш за 20 гадзінаў, аўтам 30 і болей гадзінаў. Амаль аналагічныя тэрміны давядзецца вытрымаць у чарзе на літоўскім напрамку. Акрамя таго, на розных кірунках выезду з Беларусі ў Еўразвяз чакаюць больш за 2000 фураў. Пракуратура праверыла дзіцячыя лагеры на Гомельшчыне і амаль паўсюль выявіла парушэнні. Маніторынг правялі ў тым ліку і ў Летніку, дзе падчас ліпеньскага ўрагану загінула дзіця. Хлопчык пайшоў да запаснога ўваходу і быў смяротна траўмаваны паваленым дрэвам. Пракуратура назвала фармальнымі захады адміністрацыі ў навучанні эвакуацыйным дзеяннем. Амаль ва ўсіх установах на Гомельшчыне не было зацверджаных інструкцыяў, як паводзіцца пры надзвычайных сітуацыях. На думку ведамства, дзеці маюць мала кантролю, таму канфліктуюць і б'юцца. Акрамя таго, ва ўсіх лагерах парушаюцца санітарна-гігіенічныя патрабаванні, у тым ліку пры харчаванні дзяцей. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі пацвердзіў атрыманне ўкраінскім бокам першых заходніх знішчальнікаў F-16. Адпаведная заява прагучала напярэдадні падчас урачыстага звароту з нагоды Дня паветраных сілаў ЗСУ. F-16 в Украіне. F-16 ва ўкраіне. Мы забяспечылі гэта. Я ганаруся ўсімі нашымі хлопцамі, якія якасна асвойваюць гэтыя самалёты і ўжо пачалі іх выкарыстоўваць для нашай дзяржавы. Украіна дамагалася перадачы ёй заходніх знішчальнікаў з самага пачатку поўнамаштабнага расійскага ўварвання. Паводле выдання «Экономіст» у першай партыі Кіеў атрымаў 10 самалётаў F-16. Да канца года украінцам маюць перадаць яшчэ 20 такіх машынаў. Эксперты сведчаць, што выкарыстанне украінскімі паветранымі сіламі F-16 зможа сур'ёзна ўзмацніць супрацьпаветраную абарону Украіны.
Іран можа атакаваць Ізраіль ужо сёння ці ў аўторак. Пра такую магчымасць напярэдадні заявіў дзяржсакратар ЗША Энтані Блінкен, паведамляе амерыканскае выданне «Аксіёс» са спасылкаю на сваю крыніцу. Паводле выдання, Блінкен збіраў нараду з прадстаўнікамі краінаў Вялікай сямёркі, каб скаардынаваць дзеянні ўціску на Іран і Хізбулу. Мэта – дамагчыся змяншэння эскалацыі канфлікту. Паводле іншых звестак, напад Ірана можа адбыцца з 12 на 13 жніўня. У гэтыя дні ў Ізраілі азначаюць дзень жалобы габрэйскага народу па разбураным іерусалімскім храме. Іран паабяцаў нанесці ўдар па Ізраілі пасля забойства ў Тэгеране аднаго з лідараў Хамасу Ісмаіла Гані. Еўразвяз не прызнае перавыбранне Нікалеса Мадура на пасаду прэзідэнта Венесуэлы. Прынамсі, пакуль не будуць прадэманстраваныя пратаколы з выбарчых участкаў. Адпаведную заяву апублікавала Рада Еўразвязу. Прадэманстраваная ж венесуэльскай апазіцыяй копіі пратаколаў галасавання сведчыць пра імаверную перамогу галоўнага суперніка Мадура Эдмунда Гансалеса, азначае Рада Еўразвязу. ЕЗ заклікаў да незалежнага правярання вынікаў выбараў з залучэннем міжнароднай арганізацыі. Выбары ў Венесуэле не прызналі і ў ЗША, таксама ў большасці краінаў Лацінскай Амерыкі. Паводле версіі афіцыйнага Каракасу, Мадура перамог на прэзідэнцкіх выбарах у Венесуэле з 51%. У краіне працягваюцца паслявыбарчыя пратэсты апазіцыі. Тым часам стала вядома, што Нікаляс Мадура можа наведаць Беларусь гэтай восенню. Пра гэта распавёў прэм'ер-міністр Раман Галоўчанка, які нядаўна быў у Венесуэле з візітам. У Вялікай Брытаніі ўрад склікае пільнае паседжанне ў сувязі з масавымі антымігранцкімі пратэстамі і закалотамі ў розных гарадах краіны. Брытанскі прэм'ер-міністр назваў тое, што адбываецца арганізаваным гвалтам. Толькі за выходныя паліцыя арыштавала 150 асобаў. Удзельнікі масавых акцыяў выкрыкваюць антыісламскія лозунгі, уступаюць у сутычкі з мігрантамі і паліцыянтамі, нападаюць на гатэлі, у якіх замежнікі чакаюць пастановаў аб прытулку, а таксама мячэці і адміністрацыйныя будынкі. Пратэсты пачаліся пасля нападу на дзіцячую танцавальную студыю ў горадзе Саут-Парт, у выніку якога былі забітыя 3 дзяўчынкі. Нападнік затрыманы і паўстаў перад судом. Гэта 17-гадовы нарадзінец Вялікай Брытаніі. Ягоныя бацькі выхадцы з Руанды. Пра матывы нападу нічога не вядома. Жорсткае забойства дзяцей ўзрушыла жыхароў краіны. На гэтым фоне ў інтэрнэце пачалі распаўсюджвацца недакладныя звесткі, што злачынства нібыта здзейсніў мусульманін-мігрант. Кітай зноў вырваўся на першае месца ў агульнакамандным заліку алімпійскіх гульняў у Парыжы. На яго рахунку 21 залаты медаль, агулам у скарбонцы гэтай краіны амаль 50 узнагародаў. На другім радку ЗША Францыя замыкае тройку наймацнейшых. Напярэдадні свой першы залаты медаль на алімпійскіх гульнях узяў сербскі тэнісіст Новак Джокавіч. Алімпійскай чэмпіёнкай у скачках на вышыню стала ўкраінка Яраслава Магучых. Беларускія ж спартоўцы, якія выступаюць на алімпіядзе пад нейтральным сцягам, пакуль заваявалі 3 медалі. Гэтак двухразовым алімпійскім чэмпіёнам у скачках на батуце стаў Іван Літвіновіч. Срэбныя медалі ў батутысткі Віялеты Бардзілоўскай і весляра Яўгена Залатога. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы!